Я заўважыла, што даўно нічога не запісвала ў свой дзённік удзячнасці і вырашыла паразважаць пра гэта на камеру, чаму так адбываецца і ўвогуле, што дала мне гэтая практыка. Як я ўвогуле пачала весці дзённік удзячнасці, гэтая спроба была не першая. Я і раней рабіла заходы на гэту тэрыторыю. Бываюць у жыцці такія часіны, калі табе вельмі патрэбна адшукаць нейкую апору, нейкі пазітыў, і ты думаеш, магчыма, калі я буду запісваць 3 рэчы, якія мяне пацешылі, узрадавалі або нават зрабілі шчаслівай за дзень, магчыма, я стану крыху больш фокусавацца на пазітыўным і адчую сябе лепш. І вось апошняя спроба мая з дзённікам удзячнасці пачалася недзе восень. У лістападзе звычайна адбываецца такі чэлендж, у якім удзельнічаюць у тым ліку мае сябры-сяброўкі ў інстаграмах. Лістапад, як вядома, самы змрочны, складаны месяц года. І лістапад нібыта добры час, каб устаць на гэтыя рэльсы пазітыву і потым неяк так зіму і праскачыць. Так вось, я вырашыла гэтым разам падысці адказна да задачы і абрала прыгожы нататнік. Мне падарыла яго адна цудоўная дзяўчына. Гэта восеньскія сны асмалоўкі. Гэта не нататнік, гэта нават скетчбук. Тут такая паперка цудоўная. Вось, я падумала, ну чаму? Я скетчы не малюю, а буду записывать сюды штосьці прыемнае, а потым глядзіш і перачытаю у нейкія хвіліны суму, і мне стане лепш. Таксама взяла цудоўную пёравую ручку з фіялетавай атрамантам і пачала. Я намагалася знаходзіць у кожным дні тое, што адрознівае яго ад іншых, нейкія новыя нагоды для пазітыву. Вось, і нават у нейкі момант я стала прыдумляць сабе актыўнасці, каб потым запісаць іх. Ну не тое, каб гэта быў нейкі падман або нешта такое адмыслова дзіўнаватае. Просто калі ты думаеш, я схаджу ў кіно, і атрымаецца, што у любым выпадку штосьці прыемнае адбудзецца. Або гэта будзе цудоўны фільм, або гэта будзе прыемны пах папкорну і смак, калі я яго куплю сабе таксама. Або гэта будзе проста прыемны досвед сузірання нейкага мастацкага аб'екта разам з іншымі людзьмі, незнаёмымі для мяне. Вось, я люблю кіно. Такім чынам я схадзіла на канцэрт, у канцэртную залу, пра якую я раней і не ведала, таму што вось я проста пачала шукаць квіткі на штосьці цікавае, і каб гэта было недорага. І паслухала віяланчэль з раганам, і было цудоўна, і, канешне, змагла занатаваць гэта ў дзённік удзячнасці, у дзённік прыемных рэчаў, што вось цудоўны канцэрт. Але у нейкі момант я заўважыла, што гэтая практыка ператвараецца ў абавязак, што нібыта я мушу абавязкова штодзень штосьці запісаць. І я пачала спрашчаць гэта. Я пачала запісваць, напрыклад, бачыла сонца. У Вільні, канешне, гэта не штодзень здараецца. Варта таго, каб запісаць, але, зразумела, што гэта не нейкая насычаная падзея, якая вось сапраўды вартая таго, каб запомніцца. Я стала запісваць смачную каву, смачную ежу. Прычым я перастала нават удакладняць, што гэта за ежа, і потым, калі я прабеглася вось так па старонках, што ж я там запісвала, я зразумела, што гэтыя запісы, яны не вяртаюць мяне ў той момант, яны не нагадваюць мне пра тое цудоўнае, што адбывалася. Магія згубілася ў гэтым. То бок спачатку, напрыклад, што магло ў мяне быць? Глядзела на Вільню праз монакуляр. Даволі цікава, і я магу ўзгадаць, калі гэта было і дзе, і, в прынцыпе, перанесціся ў гэты момант. Бачыла чорнага дзятла. Таксама добра вельмі магу ўзгадаць, як гэта адбылося, дзе. Гэта было ў Вінгіс-парку, і так, я яго сфотаграфавала, і ўпершыню бачыла такога вялікага дзятла. Звычайна яны мне трапляліся чырвонагаловыя. Пісала, напрыклад, з кім я паразмаўляла, што мы смяяліся з чаго, што рабілі. Вось. Але потым я пачала спрашчаць. Я пачала пісаць, напрыклад, што я папрацавала ў кавярні, або ўзяла цікавае інтэрв'ю. І я не магу згадаць, што гэта было за інтэрв'ю.
гатавала за ЛЖ ежу. Ну, добра, канешне, што я дбала пра сваё здароўе і паела гародніны, але што гэта было, я цяпер не ўзгадаю. Вось, гуляла ў жупісе. Цудоўна, у жупіс прыемна, але знайшла Джона Леннона. Цікава, дарэчы, я ўсталявала прыкладанне «Невідавочная вільня» і гуляла па розных маршрутах, каб вывучаць розныя раёны. І ў Наўямесцісе сапраўды ёсць невялічкая скульптура Джона Леннона, і вось я па адным з маршрутаў яе знайшла, і гэта было цікава, прыемна, незвычайна. Вось, і ў нейкі момант так, усё сышло на тое, што схадзіла ў вечаровую мацоўню, зрабіла аладкі, і апошні мой запіс у гэтым прыгожым нататніку такі: крыху любіла сябе і менш сябе ела. Гэта, канешне, цудоўна, але калі адчуваецца як абавязак, то ўжо не так і прыемна, ужо нібыццам усё роўна сабе еш. Як же, што я запішу, што я зраблю. Таксама у мяне была яшчэ праблема з тым, што у мяне ў той час паралельна былі трэкінгі розных звычак, і я записывала, ці зрабіла я тое і сёе. То бок мне патрэбна было у канцы дня абавязкова запісаць штосьці ў дзённік удзячнасці і потым адзначыць у іншым нататніку, што я запісала штосьці ў дзённік удзячнасці. Карацей, гэта пачало мяне прыгнятаць. Мне пачало гэта не падабацца, раздражняць. Я перастала фокусавацца на прыемным, менш яго заўважаць і падумала, што насамрэч, ці так яно важна занатоўваць гэта. Я ж магла, напрыклад, гуляць па тым жа парку, заўважыць таго дзятла і падумаць, як цудоўна, як чароўна я пабачыла дзятла, або нават даслаць сяброўцы фотаздымак, вось, падзяліцца гэтай эмоцыяй. Але я так не рабіла. Я падумала, што, магчыма, праблема паўтаральнасці гэтых падзей. То бок, проста смачная кава, а яна штодзень смачная ў мяне, і нібыта што ж тут такога радаснага, нічога радаснага ў гэтым няма. Потым я падумала пра тых людзей, якія чытаюць абавязкова малітву перад ежай і кажуць вось гэтыя словы ўдзячнасці. Я падумала, цікава, ці сапраўды яны адчуваюць гэту ўдзячнасць. Ці гэта паўтаральнасць ужо проста яе вымывае, і гэта проста нейкі такі рытуал, які працуе на іншае. То бок сям'я проста яднаецца вакол гэтай ежы, і ўсё. І сапраўднай удзячнасці няма. А магчыма, ёсць, я не ведаю. Потым я ўвогуле стала думаць пра канцэпцыю ўдзячнасці, за што я ўдзячная. Калі, напрыклад, я недзе паціскала котку. Так, гэта прыемна, што я сустрэла гэтую котку, што гэтая котка лашчыцца аб мае ногі, што яна муркае, што яна размаўляе са мной на сваім мяу-мяу-мяу. Я ўдзячная за гэта, я ўдзячная, што я магу яе бачыць, я ўдзячная, што я магу яе паціскаць. Але нібыта ўдзячнасць мусіць яшчэ неяк закрануць людзей і аб гэта вярнуцца да мяне. Я падумала, што калі дзённік удзячнасці ператварыўся б на тое, што я занатоўвала б падзеі, учынкі, якія вось людзі зрабілі для мяне, што хтосьці прыгатаваў мне абед, хтосьці пачаставаў мяне кавай, з кімсьці мы прыемна паразмаўлялі на інтэрв'ю, канкрэтна з гэтым чалавекам, не проста паразмаўлялі. І мець гэта на ўвазе, і мець гэта ў сваёй памяці. Я не кажу пра тое, што мой дзённік удзячнасці з назіранняў мусіць ператварыцца ў дзённік маіх тыпу эмацыйных пазык, што вось тут для мяне вытрацілі грошы, час або некую эмоцыю, і я мушу цяпер аддзячыць. Але я думаю, што не заўсёды аднаго дзякуй дастаткова. Увогуле гэта складана часам бывае трансляваць сваю ўдзячнасць, і гэта не пра тое, што ты мусіш штосьці вяртаць, а пра тое, што калі я сапраўды ўдзячная чалавеку за тое, што, магчыма, гэты чалавек зрабіў мне год таму. І калі я памятаю пра гэта, і калі я зноў магу гэта ўзгадаць, зноў магу нешта зрабіць для яго прыемнае, або проста зноў падзякаваць, то гэта не пра вяртанне пазыкі, а пра некі чарговы рэсурс, пра тое, што я заўважаю, што гэты чалавек для мяне быў добры, прыязны, і пра тое, што я вартая таго, каб да мяне гэтую вось дабрату прадэманстравалі. Так? Зноў жа не пазыка, а рэсурс атрымліваецца. Вось такія разважанні
прыйшлі да мяне ў галаву вакол удзячнасці. Всё пачалося з дзённіка удзячнасці пра тое, што я записывала, што бачыла прыгожае святло на сцяне, а потым я дайшла да вось гэтай ідэі і разважанняў пра тое, ці сапраўды я дастаткова ўдзячная, ці ўмею я трансляваць сваю ўдзячнасць. І я падумала пра тое, што трэба і варта на гэтым сфокусавацца, па-першае, па-другое, зноў нагадаць сабе, што я мушу быць удзячная у тым ліку блізкім людзям. Згадваецца тут гэты вось мем. Сонейка, чаму ты мне не кажаш, што ты мяне кахаеш? А таму, што я сказаў табе гэта 20 гадоў таму, а з тых часоў нічога не змянілася. Гэта так не працуе. І гэта не смешны жарт. І людзям трэба нагадваць, што ты іх цэніш, што яны важныя, што ты заўважаеш тое, што яны для цябе зрабілі. І вось гэтак далей. Я падумала, што гэта больш значна, чым ці заўважу я чорнага дзятла. Я яго, канешне, заўважу, але з гэтым назіраннем, магчыма, мне варта працаваць неяк іначай, чым записываць яго у нататнік. Цяпер я думаю, як працягнуць і чым запаўняць гэты цудоўны скетчбук. Пакуль не прыдумала, але ў меня есть цудоўная ручка з цудоўным фіялетавым атрамантам, і мы абавязкова штосьці да прыдумаем.